Люблю наш край, сторонку гэту, дзе радзілася расла, дзе першы раз пазнала шчасце, слязу нядолю проліла. Мяркую, кожны з вас калісьці чуў гэтыя пранікнёныя радкі славутай беларускай паэтэсы Канстанцыі Буйло. А вось наконт мясцінаў, якім яны былі прысвечаныя, напэўна, не здагадваецеся. Вось сёння і пабачыце. З вами добры канал, праект «Гісторыя без межаў» і я, Лявон Казакоў. Мы працягваем нашу вандроўку па Валожыншчыне. Мы пабывалі ў вёсцы Вішнева. Ну а сёння завітаем на самую яе ўскраіну. Туды, дзе калісьці знаходзілася паляўнічая сядзіба рода Храптовічаў Адравонш. І ў бліжэйшыя некалькі хвілін мы паразмаўляем пра мінулае гэтага месца, пра гісторыю рода Храптовічаў, з прадстаўнікамі якога доўгія стагоддзі было звязанае жыццё наваколля, пра прамысловы ўздым у 18 стагоддзі і тэхнічныя навінкі, якія з'явіліся ўпершыню на беларускай зямлі якраз такі ў гэтым маёнтку. Ну а таксама пра сувязь з гэтымі мясцінамі славутай беларускай паэтэсы Канстанцыі Буйло. Пра ўсё гэта, да не толькі, пагаворым у бліжэйшыя некалькі хвілін. Заставайцеся разам з намі. Увогуле, род Храптовічаў традыцыйна прынята звязваць з палацава-паркавым комплексам у Шчорсах, што пад Наваградкам. Менавіта там, напрыканцы 18 стагоддзя, намаганнямі Іахіма Літавора Храптовіча быў пабудаваны вялізны палац з унікальнай бібліятэкай, дзе бібліятэкарам працаваў Ян Чачот, а заўзятым чытачом сам Адам Міцкевіч. Зрэшты, у Шчорсы мы плануем завітаць у адной з нашых будучых вандровак. А вось пра тое, што калісьці Храптовічы стварылі вось тут, у Вішнева, сапраўдны прамысловы цэнтр, мяркую, вядома, крыху меней, але так яно ўсё і было. Храптовічы упершыню з'яўляюцца на старонках беларускіх дакументаў яшчэ на пачатку 15 стагоддзя. Ну а дакладней у 1413 годзе, калі на гарадзельскім сейме герб Адравонш прыняў наваградскі стараста Ян Храптовіч, сын Высагерда. Але радавое дрэва прынята выводзіць ад Богдана Храптовіча, які таксама жыў у 15 стагоддзі, але крыху пазней. Менавіта адзін з яго нашчадкаў, падкаморы наваградскі Адам Храптовіч, у 1584 годзе ажаніўся з Ганнаю з рода Станкевічаў, якая і прынесла яму ў якасці пасагу маёнтак Вішнева разам з наваколлем. Менавіта з Адама Храптовіча і пачалося імклівае прамысловае развіццё гэтай мясцовасці, якое дасягнула свайго апагея напрыканцы 18 стагоддзя, калі уладальнікам Вішнева быў Іахім Літавор Храптовіч. Гэта быў надзвычай разнабаковы чалавек, таленавіты дзяржаўны дзеяч, адзін са стваральнікаў першага ў свеце міністэрства адукацыі, адукацыйнай камісіі Рэчы Паспалітай, таленавіты паэт. Разам з усімі гэтымі выбітнымі адзнакамі пан Храптовіч меў і развітую прадпрымальніцкую жынку, што і абумовіла пераўтварэнне Вішнева ў сапраўдны прамысловы цэнтр. З яго лёгкай рукі ў 70-х гадах 18 стагоддзя тут быў пабудаваны вялізны металургічны завод альбо гута. Што характэрна, ён працаваў выключна на мясцовай сыравіне. Энергію давала перакрытая плацінай рака Альшанка, балотную жалезную руду з даўніх часоў здабывалі ў вішнеўскім наваколлі. Ну а вугаль давала Налібоцкая пушча, паўночны край якой якраз-такі тут і знаходзіцца. Прадпрыемства аказалася вельмі прыбытковае, тым больш, што менавіта тут, упершыню на беларускай зямлі, запрацавалі буйныя доменныя і пудлінгавыя печы. Пасля смерці Іахіма Літавора Храптовіча ў 1812 годзе, праўда, аб'ёмы вытворчасці гуты скараціліся, але хай сабе і ў скарочаным фармаце яна праіснавала ажно да пачатку Першай сусветнай вайны.
Нашмат менш пашанцавала паляўнічай сядзібе рода Храптовічаў, названай у гонар іх герба Адравонж. Хаця і будаўніцтва яе пачалося нашмат пазней, напрыканцы 19 стагоддзя. Гэта быў надзвычай маштабны праект. Наўкол быў разбіты парк з сеткаю каналаў, была пабудаваная сядзіба, будынкі псарняў, аранжарэя ды іншыя гаспадарчыя пабудовы. Але неўзабаве пасля заканчэння будаўніцтва гэтай сядзібы пачалася Першая сусветная вайна. Менавіта тут побач доўгі час і праходзіла лінія фронта. Ну а ў самой сядзібе размясціўся штаб нямецкай 83-й пяхотнай дывізіі, пра што ўласна і сведчыць вось гэты стары валун, які знаходзіцца за маёю спінаю. Пасля Першай сусветнай сядзіба была часткова разбураная, але аднаўляць яе Храптовічы не сталі. Яны ўвогуле больш не наведвалі гэтыя мясціны. Сядзіба паступова пераўтварылася ў звычайную леснічоўку. Напрыканцы 80-х тут раптоўна паспрабавалі адчыніць дзіцячы лагер, але нічога ўцямнага з гэтага не атрымалася. Ну і цяпер будынак паступова разбураецца і зарастае лесам, што, уласна, не надта радуе. Між тым, з гэтай сядзібай звязаная і яшчэ адна вельмі цікавая гісторыя, якая наўпрост датычыцца беларускай літаратуры. У пачатку 20-го стагоддзя аб'ездчыкам у пана Храптовіча працаваў Антон Буйло, які меў дачку Канстанцыю, якой было наканавана стаць славутай беларускай паэтэсай. Дзяцінства яна правяла ў Вішнева. Дарэчы, у вёсцы яе вучыла французскай мове Эмілія Станкевіч, у якой была дачка Уладзіслава, будучая жонка Янкі Купалы. Але гэта ўжо зусім іншая гісторыя. Галоўнае, што існуе меркаванне, што самы вядомы верш Канстанцыі Буйло «Люблю наш край», які ўжо даўно стаў сапраўднай класікай нашай літаратуры, быў напісаны якраз-такі пад уражаннем мясцовых непаўторных краявідаў. Вось на гэтай лірычнай ноце мне хацелася б скончыць нашае сённяшняе знаёмства з вёскай Вішнева і рэшткамі сядзібы Храптовічаў Адравонж, якія дагэтуль знаходзяцца на яе ўскрайку. Але наш шлях працягваецца, і мы накіроўваемся прыблізна на 6 кіламетраў адсюль у вёску Дзясятнікі, дзе знаходзіцца адзін з найбольш вядомых помнікаў часоў Першай сусветнай вайны на беларускай зямлі. Ну а сёння надышоў час развітвацца. Разам з вами быў Лявон Казакоў і праект «Гісторыя без межаў» на Добрым канале. Калі вы хочаце і далей віртуальна вандраваць разам з намі, цісніце лайк ды падпісвайцеся на наш канал. Ну а пакуль да наступнай сустрэчы!